Жыхар Гродна, якога тыдзень лічылі прапаўшым без вестак, знойдзены мёртвым. Цела мужчыны было адшукана супрацоўнікамі вадалазна-выратавальнай службы ў Нёмані, недалёк вёскі Пышкі. Акалічнасці і прычыны смерці 72-гадовага гродзенца на дадзены момант высвятляюць эксперты. На месца выклікана аператыўная група і родзячы загінулага, якія і апазналі мужчыну. Нагадаем, што 20 верасня гродзенец, які пражываў па вуліцы Савецкіх пагранічнікаў, выйшаў з дома. З таго часу яго месцазнаходжанне не было вядома. Сегодня в районе 11 часов дня работниками спасательной станции Лососна при обследовании реки Неман был обнаружен труп мужчины, предположительно 20 числа ушедшего из дома, жителя города Гродно, 1946 года рождения. Он был в одежде, плавал по поверхности воды. На место происшествия были вызваны родственники, которые опознали тело, а также оперативно-следственная группа, которой предстоит выяснить причины происшествия и утопления.